Лукашенко скіраваўся з візітам у Кітай. Там цягам 2 дзён ён возьме ўдзел у саміце Шанхайскай арганізацыі супрацы, паназірае за парадам на месцы расстрэлу мірных грамадзянаў і правядзе шэраг двухбаковых сустрэчаў. 3 верасня Лукашенко наведае ў Пекіне урачыстасці з нагоды 80-годдзя перамогі над японскім мілітарызмам. У праграме вайсковы парад на плошчы Цянь-Аньмынь, дзе ў 1989 годзе кітайскія ўлады крывава разагналі студэнцкія пратэсты, забіўшы сотні, а можа і тысячы чалавек. Кампанію Лукашенко ў якасці гасцей параду складуць лідары Паўночнай Карэі, Расіі і Ірану. Вялікую партыю кантрабандных беларускіх цыгарэтаў выявілі на мяжы літоўскія мытнікі. 2 расійцаў спрабавалі ўвесці ў еўразвяз нелегальныя тытунёвыя вырабы пад прыкрыццём беларускіх агуркоў. Спробу кантрабанды спынілі ў ноч на 23 жніўня ў пункце пропуску Шальчынінкай. Спачатку літоўскія мытнікі правяралі цяжкавік ДАФ, які паводле дакументаў увёз праз Літву ў Калінінградскую вобласць Расіі 20,5 тоннаў агуркоў. Парушэнняў не выявілі, аднак затым на пункт кантролю прыбыў такі ж цяжкавік з такім жа заяўленым грузам. І работнікі мытні заўважылі, што 2 кіроўцы спрабуюць памяняцца дакументамі і нумарнымі знакамі, каб на кантроль ізноў скіраваўся першы з ДАФаў. У выніку ў другім цяжкавіку пад агуркамі былі знойдзеныя амаль 1000 коробак беларускіх кантрабандных цыгарэтаў, прыблізна на 2 мільёны 400 тысяч еўраў. Абодвух кіроўцаў затрымалі, а агуркі, якія ўжо пачалі псавацца, літоўскія мытнікі пастанавілі утылізаваць. Павел Латушка атрымаў электронны ліст з пагрозамі, імаверна, ад супрацоўніка КДБ. Пра гэта кіраўнік НАУ апавёў на сваёй старонцы ў сетцы X. Чалавек, верагодна супрацоўнік КДБ, які папярэдзіў мяне перад нападам у Варшаўскім універсітэце, сёння даслаў мне ліст да хуткай сустрэчы дома. Гэты чалавек сцвярджае, што лідараў апазіцыі знойдуць і даставяць да вокнаў звычайныя палякі і літоўцы на мяжы. Пагрозы не спыняюцца. Павел Латушка сістэматычна атрымлівае пагрозы, у тым ліку фізічнай ліквідацыі. У пачатку ліпеня на палітыка спрабавалі напасці падчас імпрэзы ў Варшаўскім універсітэце. Нападніка затрымала паліцыя. Ім аказаўся 33-гадовы гісторык і навуковец Яўген Казанцаў. Мужчыну аштрафавалі і дэпартавалі з Польшчы. У Польшчу вядуць новую сістэму для легалізацыі МОЗ. Плануецца, што з яе дапамогаю будзе прасцей атрымліваць дакументы. Замежнікі, у тым ліку беларусы, змогуць падаваць заяўкі на карты часовага побыту онлайн праз адмысловы партал. У перспектыве гэта скароціць колькасць візітаў у рознай адміністрацыі, а таксама зменшыць чэргі, праз якія замежнікі чакалі свае дакументы значна даўжэй. Таксама захада мусіць перашкодзіць працы гэтак званых пасярэднікаў, праз дзейнасць якіх слоты на падачу былі недаступныя для звычайных карыстальнікаў. Пакістанскае рэкрутынгавае агенцтва пачалі актыўна шукаць працаўнікоў у Беларусь. Журналістка сайту Белсат.eu Ганна Калтыгіна пазнаёмілася з пасадамі і заробкамі, якія абяцаюць пакістанцам у Беларусі. На сайце федэральнага рэгулятара Пакістану Бюро ў справе эміграцыі і замежнай занятасці размешчана больш за 240 вакансіяў у Беларусі. Пакістанцам абяцаюць жытло, харчаванне, медычнае абслугоўванне, страхоўку і транспарт за кошт працадаўцы, але авіябілет у Беларусь за свой кошт. За працу мулярам, памочнікам муляра, машыністам пагрузчыка, экскаватара ці бульдозера пакістанцам прапаноўваюць ад 1700 да 2300 беларускіх рублёў. Для некваліфікаваных рабочых з Пакістану ёсць вакансіі заробкам ад 1500 да 1800 рублёў. Большыя заробкі каля 3500 рублёў прапаноўваюць нібыта за збор крамных васкоў і наклейванне этыкетак. Пры гэтым сярэдні заробак у Пакістане 290 беларускіх рублёў у пераліку. Больш падрабязна пра рэкрутацыю пакістанцаў у Беларусь чытайце на нашым сайце ў артыкуле «Ад беларускіх Альпаў да брамы ў Еўропу. Хто і як прадае Беларусь пакістанцам». Смяротнае дарожна-транспартавае здарэнне ў Менску. У выніку аварыі каршэрэнгавага Белджы загінула жанчына. Трагедыя адбылася напярэдадні ў дзень на сталічнай вуліцы Шчамялёва. 46-гадовы мужчына за стырном каршэрэнгу нечакана з'ехаў з дарогі і сутыкнуўся з асвятляльным слупам. У выніку удару 42-гадовая пасажырка, жонка кіроўцы, загінула на месцы. Іхная 17-гадовая дачка атрымала траўмы. Яе шпіталізавалі. Сам кіроўца не пацярпеў. Згодна з папярэдняй інфармацыяй,
інфармацыі ДАІ, прычынаю ДТЗ сталася тое, што мужчына страціў прытомнасць за стырном. Следчы камітэт узбудзіў крымінальную справу паводле артыкулу пра парушэнне правілаў дарожнага руху, што прывялі з неасцярогі да смерці чалавека. Госавтоинспекция напоминает, что управлять транспортным средством в болезненном или утомленном состоянии, ставящим под угрозу безопасность дорожного движения, запрещено. В случае, если водитель почувствовал ухудшение самочувствия, необходимо остановиться в безопасном месте и отдохнуть. При необходимости следует вызвать медицинскую помощь. На гарадзінскім хімвалакно адбылася аварыя. Выбухнуў кацёл аднаго з цэхаў прадпрыемства. Пацярпелі 2 работнікі. Пра здарэнне паведамляе следчы камітэт. Інцыдэнт адбыўся падчас планаваных працаў для пераводу паравога катла з прыроднага газу на дызельнае паліва. У выніку выбуху траўмы атрымалі 2 мужчыны. Аднаго з іх з запёкамі 4-й ступені даставілі ў шпіталь. Паводле следчага камітэту аварыя не паўплывала на тэхналагічныя працэсы. Прадпрыемства працуе ў штатным рэжыме. Прычыны выбуху высвятляюцца. Пратэрмінаваныя тавары, адсутнасць маркіроўкі, неналежныя ўмовы захоўвання. У санітарна-эпідэмічнай службе Менску апавялі пра вынікі правяранняў аб'ектаў гандлю. З пачатку года інспектары праверылі 861 гандлёвы аб'ект. Парушэнні былі выяўленыя ў 93% выпадкаў. Акрамя неналежнай маркіроўкі і продажу пратэрмінаваных тавараў, частка выяўлілі таксама парушэнне правілаў захоўвання прадукцыі, неналежны стан памяшканняў і абсталявання, ды парушэнні работнікамі гандлёвых цэнтраў санітарных нормаў. У выніку дзейнасць 67 аб'ектаў гандлю была спыненая, забаронены продаж больш як 14 тоннаў неякаснай прадукцыі. Ды да адміністратыўнай адказнасці прыцягнулі 750 службовых і юрыдычных асобаў. З 1 верасня дзеці і настаўнікі не будуць карыстацца мабільнымі тэлефонамі ў школах. Ужо вырашана. Свае думкі на гэты конт на нашым сайце belsat.eu выказала калумністка Наста Захарэвіч. Аўтарка звяртае ўвагу, што смартфоны і праўда адцягваюць увагу. Ды і Беларусь не першая краіна, якая пастанавіла забараніць іх у школах. Гэтак 90% брытанскіх установаў адукацыі маюць падобнае абмежаванне. Плюс беларускія дзеці і настаўнікі ўсё ж такі захавалі права мець мабільнікі. Толькі захоўвацца яны будуць у дзяжурнага. Маўляў, у выпадку надзвычайнай сітуацыі дзіця можа папрасіць скарыстацца тэлефонам. Ды нават калі гэта нейкая сітуацыя, не звязаная са злоўжываннем настаўніц і настаўнікаў, у дзяцей мусіць быць магчыма звязацца з роднымі тут і зараз, а не прасіць, каб хтосьці дазволіў гэта зрабіць. Што можна было прабіць замест забароны смартфонаў? Чытайце на нашым сайце ў артыкуле і ніякіх тэлефонаў тут школа строгага рэжыму. Новыя праекты, новыя асобы і гучныя вяртанні. З панядзелака на нашым канале стартуе новы тэлевізійны сезон. Гэтак у эфіры з'явіцца новая аналітычная праграма з поглядам на Беларусь і яе ролю ў рэгіёне праз прызму суседніх краінаў. Вернецца на Белсат з аўтарскай праграмай і Сцяпан Пуціла, вядомы як нехта. Акрамя навінаў, публіцыстыкі і аналітыкі знойдзецца месца ў эфіры і тэме здароўя беларус. Нам патрэбна нешта новае, каб узварушыцца, каб выцягнуць людзей у тым з таго балота, у якім яны захраслі. Таму я планую зрабіць гэта такім крышку ў стылі доктара Хаузу фарматам, больш бадзёрым, крышачку правакацыйным і, безумоўна, прапаноўваючым тыя рашэнні, якія ёсць у кожнага ў сваіх руках. Каб кожны беларус мог узяцца за сваё здароўе і вельмі ясна зразумеў, каб чаму. Каб не проста былі нейкія магчымасці, каб захацелась жыць хорошо, доўга, шчасліва і моцна. Тым часам беларускія сіноптыкі аб'явілі памаранчавы ўзровень бяспекі. Апошнія летнія дзянькі беларусаў чакае сапраўдная спёка. Цягам дня слупок тэрмометра падымецца да плюс 32 у Гомлі, Берасці і Магілёве, да плюс 30 у Менску і Віцебску. Дактары раяць піць шмат вадкасці, пры магчымасці не выходзіць у дзень з дому, не ўжываць алкаголю і купацца толькі ў адведзеных для гэтага месцах. Прыклад сапраўднай мужнасці і адвагі. На возеры Банскае ў Дзятлаўскім раёне вучаніца 9 класу Вікторыя Куніцкая уратавала 9-гадовае дзіцё. Пра ўчынак дзяўчына павяла мясцовай службе МНС. Вижу, она тонет, ее уже голова идет под воду, я прыгаю в воду, беру ее под руки
и тянул к перилам. Ну, так мне легче было вытащить ее. В тот момент, когда я это делала, я ничего не чувствовала. А вот когда ее спасла, как-то стало не по себе. Просто стало страшно, что произошло. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. У тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў вечаровым выданні аб'ектыву. Я на гэтым з вами развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры.